Нараджэнне Хрыстова – адна з самых светлых і доўгачаканых падзей у праваслаўным календары. Сёння ў думках і сэрцах вернікі радуюцца цуду нараджэння Збавіцеля. У самым сэрцы Гомеля Свята-Петрапаўлаўскі кафедральны сабор поўны людзей. Біблейская падзея планетарнага маштабу нараджэння Хрыста. Кожны вернік прыходзіць перажыць асабіста. З надзеяй на тое, што лепшая і боская дабрыня, міласэрнасць і любоў наведае і яго. Паводле Евангелія немаўля Хрыстос нарадзіўся ў хляве і быў перакладзены ў яслі. Як сімвал гэтага калядныя батлейкі. А на храмах гарыць Віфлеемская зорка. Менавіта яна больш за 2000 гадоў таму абвясцілася валхвам. Сам Сын Божы прыйшоў на зямлю да людзей. Падрыхтоўка да свята пачынаецца задоўга да знамінальнай даты. Адной з галоўных традыцый з'яўляецца калядны пост. Яго вернікі пачынаюць выконваць за 40 дзён да нараджэння Хрыстова. Прычым пост заключаецца не толькі ў адмове ад ежы жывёльнага паходжання. Можна ўстрымацца ад сваіх звычак, сацыяльных сетак і шмат чаго іншага. Галоўнае не перашчыраваць, прытрымлівацца паста трэба па меры сваіх сіл. У храме Преабражэння Гасподняга для гасцей сёння падрыхтавалі Дзеда Мароза і Снягурку, пачастункі і святочны настрой. Не абышлося і без сапраўднага каляднага карагода. 7 студзеня ў храм прыходзяць нават тыя, хто рэдка бывае ў царкве. Вернікі сустракаюць свята з супакаеннем і радасцю, віншуюць адзін аднаго з нараджэннем Хрыста. Светлае свята ў гонар Раства падарыла вернікам незабыўныя ўражанні. Традыцыйны вялікі калядны канцэрт стаў яркім фіналам сённяшняга дня. На сцэну выйшлі калектывы Гомельскай вобласці. Смех, усмешкі і радасць, бо гэта свята усяляе веру, што ўсё абавязкова будзе добра. Хрыстос нарадзіўся, Бог ператварыўся, гучыць ва ўсіх праваслаўных храмах. Гэта і прыносіць спакой у сэрцы людзей, галоўнае верыць.